Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами у тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Усім добрый вечар, Сержук, як заўсёды, рад цябе бачыць. Адкажы мне, калі ласка, уже ўсе ведаюць, што ты вядомы ў Віцебску харэограф. Харэограф? Ты часта наведваеш музей. Які ты ў гэтым сэнсе? Музеі наведваю вельмі часта. Амаль што кожныя выходныя і здараецца... Хто цябе прымушае? Адкажы, калі ласка. Не прымушаю, гэта проста я прыязджаюць госці. І трэба ўсё паказаць. Так, госці, просяць экскурсію, я вось катаю іх. Асабліва до музей Шагала. Бывае такое, што і не адзін раз на дзень, і два, і тры, а яшчэ і суботы, і нядзеля. І цябе нават там ужо ведаюць. Конечно. Нават каты, которые там бегаюць, таксама ўжо можна парукацца з імі, паклычаць за вушкам. Ну вось, а так і не скажаш адразу. Ну, так і не скажаш, так. Прыемна з такімі людзьмі працаваць. Гэта ты да таго, што у нас у гэтым годзе Віцебскі, не толькі Віцебску, увесь свет адзначае 130 год з дня нараджэння Шагала, так? Ну, Віцебску, мне здаецца, яго адзначаюць больш, чым дзе-небудзь у свеце, таму што гэта найбольш важна для нашага горада, як мне здаецца. Ну, даведаемся. Я думаю, што даведаемся. Сёння ўсё да гэтага пасуе, таму што і госці у нас пра гэта ведаюць болей, чым мы, і пра гэта сёння і пойдзе размова. Так, будзем пачынаць. Пачынаем. Яшчэ раз добрый вечар. Ну і як мы ўжо з Іванам сказалі, сёння ў нас размова пойдзе пра Марка Шагала зноў-такі. І нарэшце ў нас госці ў студыі дырэктар музея Марка Шагала ў Віцебску Ірына Сергеевна Воранова, якая дагэтуль яшчэ не дабралася ніяк да нашай студыі. Тут, дзякуй Богу, гэта адбылося. Ну, я думаю, гэта звязана з тым, што такі вялікі поток турыстаў і жадаючых паглядзець дом музей Шагала, што проста немагчыма вырвацца да нас. Так? Так і ёсць, да. Добрый вечар. Добрый вечар. І, Ірына, я думаю, што пачнем з таго, ўсё ж такі да Шагала мы яшчэ дойдзем, вернемся абавязкова, але ўсё ж такі з чаго пачалася ваша музейная праца? Трэба ж нашым тэлегледачам, так і жыхарам і гасцям горада даведацца, хто ж зараз кіруе гэтым музеем і з чаго ўсё пачыналася? Ой, моя музейная справа пачалася вельмі даўно, у 1999 годзе. Вось. Але да гэтага было амаль 6 год навучання ў Беларускім дзяржаўным універсітэце па спецыяльнасці музейная справа. Так што яна яшчэ раней пачалася. Вось. А першае маё месца працы быў Аршанскі музейны комплекс у Оршы. Дарэчы, не адзін музей, а 6 музеяў. Вось, усе яны аб'яднаныя ў музейны комплекс гісторыі і культуры Аршаншчыны. Вось, і вось навуковым супрацоўнікам фонда сховішча гэтага комплекса я і прыйшла працаваць у 1999 годзе пасля заканчэння Белздзяржуніверсітэта. Вось. І ажно 6 музеяў. Да, 6 музеяў, так. Гэта не толькі этнаграфічны, там так? Не. Якія яшчэ ўваходзяць у гэты комплекс? Самы старэйшы музей – гэта музей Канстанціна Заслонава, які яшчэ ў 60-е гады быў створаны. Гэта першы і доўгі час адзіны музей у Оршы быў. Потым у 89-м быў створаны музей гісторыі і культуры горада. Потым этнаграфічны музей Млын. Потым музей народнага разьбяра Сямёна Шаўрова, дом-музей. Потым музей Караткевіча. І гарадская галерэя Віктара Грамыкі, апошні музей, 2008 годзе ён адчыніў свае дзверы. Яны зараз усе працуюць у гэтым музеі? Ну, здаецца, так. І зразумела, што не адразу на кіраўнічую пасаду. Не, канешне. Я прыйшла навуковым супрацоўнікам у фондасховішча. Фондасховішча – гэта ўвогуле самае цікавае месца ў любым музеі. Гэта тое, куды не могуць трапіць звычайныя простыя смертныя. Так і ёсць. Таму што кожны музей – гэта айсберг.
Вось, і толькі яго верхалінка бачна наведвальнікам у пастаяннай экспазіцыі, а ўсе астатнія багацці яны схаваны ў сховішчы, і толькі тыя, хто працуюць у сховішчы, яны могуць дакрануцца да гэтых рэчаў. Вось, таму што нават музей Караткевіча не заўсёды экспануе арыгінальныя рукапісы Караткевіча. Такі маленькі сакрэт музея Караткевіча. Прабачце, а ў ВДУ вы навучаліся на якім факультэце? Гістарычны факультэт, музейная справа і ахова помнікаў гісторыі і культуры. Ну вы разумелі, калі абіралі гэтую прафесію? Канешне, так. Гэта быў свядомы выбар. Справа ў тым, што я не першы музейшчык у нашай сям'і. Вось, гэта ўжо дынастыя гэта такая. Так, ну нельга сказаць, што дынастыя, але... Ну пачалася. Да, пачалася. Вось моя цётка таксама працавала, вось у мінулым годзе толькі пайшла на адпачынак, працавала ў вялікім, даволі вялікім расійскім музеі, і таму кожны год на вакацыі я прыязджала да яе ў госці, і музей гэта было тое, што увесь час прысутнічала ў маім жыцці. Вось, таму, калі ў 92-м годзе стала пытанне, куды ісці пасля заканчэння школы, то выбар быў такі свядомы. Вось. Перашкодзіла мне толькі тое, што Савецкі Саюз у 92-м годзе распаўся, і планы былі неяк Санкт-Петербург, вось, падрыхтоўчыя курсы, але Савецкі Саюз, які распаўся недавно. Неадназначна так атрымалася, так? Марылася пра Санкт-Петербург, а тут раптам оп, і горша. Да. Вось. І якраз у 92-м годзе у БДУ адчынілася спецыяльнасць музейная справа, і прамым курсам туды. Ну, яе адчынілі спецыяльна для вас, мне відаць, здаецца. так. Таму што яны ведалі, што потым будзе спатрэба ў такім спецыялісце нават у Оршы, ужо потым у Віцебску. Можа і так. Не было такого, што калі ўжо ў Оршу трапілі, сядзелі там, ну і вось у гэтых фондасховішчах там уже слёзкі ліліся самі, што як жа ж там Петербург. Вось на тыя творы. Як там Эрмітаж. Штосьці і было і такое, але ў Оршы таксама ёсць свае цікавосткі. Ну, дарэчы, наколькі запатрабаваны, на вашу думку, наколькі запатрабаваны зараз музей у раённых цэнтрах? Калі мы кажам все ж таки пра абласныя цэнтры, большы поток турыстаў ідзе, так, наведнікаў, раённыя цэнтры, наколькі яны зараз жывуць ці ўсё ж таки выжываюць? Ведаеце, по-рознаму, наверное, таму што, канешне, ёсць бренды, на якія і ў раённы музей паедуць. Вось. Другая справа, што, канешне, калі вось такой поток турыстаў, ён нестабільны для раённых цэнтраў, калі няма такога бренда свядомага, так? Вось. І, канешне, рэгіянальныя музеі, яны больш сарыентаваны на школьнікаў. Вось. І яны ў цеснай сувязі са школамі і працуюць, так і атрымліваецца. І аршанскія музеі увогуле так і працуюць. Яны сарыентаваны на школу, яны са школы супрацоўнічаюць вельмі цесна, а выжываюць за выставы, якія камерцыйныя. Вось. Которые вось просто гастралююць. Так. І, ведаеце, вось папрацаваўшы ўжо ў Віцебску, тут таксама ёсць свае такія цікавосткі. Справа ў тым, што Віцебск вельмі цяжка чым-то здзівіць, а вось раённы цэнтр, яго здзівіць яшчэ можна. Калі прывозіш штосьці такое з абласнога цэнтра ці з Мінска. Так што ёсць патэнцыял яшчэ ў раённых музеях. Як так атрымліваецца, што, напрыклад, вы сказалі зараз, музей Караткевіча, і яны не заўжды экспануюць арыгінальныя рукапісы? Ну, ёсць... Чаму так хаваюць? Гэта такі вось... У нас гэта ёсць, і мы нікому не пакажам. Ну, такая таямніца вакол музея, да, зараз даведваемся ўжо ў каторы раз, што фондасховішча, там все цікавае, але вы пра гэта так і не даведаецесь. І тут, ну, рукапісы, я думаю, што можна было б... Справа ў тым, што ёсць асаблівыя патрабаванні да захавання асаблівых рэчаў, прадметаў. Вось. І галоўная місія музею ўсё ж такі захаваць тыя арыгінальныя рэчы, якія ёсць для нашчадкаў.
Вось. Таму тое, што тычыцца рукапісаў Караткевіча, яны экспануюцца, але экспануюцца не арыгіналы. Арыгінал можа знаходзіцца ў сховішчы, а ў экспазіцыі добра створаная копія, якую не ўсе і адрозняць ад арыгінала, на першы погляд. Вось. Справа ў тым, што рукапісы, графічныя творы, яны могуць вытрымліваць светлавы рэжым дзённага асвятлення толькі 3 месяцы. 3 месяцы ў год. Вось. Таму чым 3 месяцы паказваць і баяцца, што страціцца колер, вось, ці сапсуецца папера ад ультрафіялетавага святла, то лепш замяніць гэта ўсё ж такі на добрую копію, а арыгінал хай будзе для нашчадкаў, каб з ім маглі працаваць. Ну вось вельмі добра гэта ведаць да таго, як вы трапляеце ў музей, таму што у мяне быў выпадак у жыцці, калі я быў у Лоўры у Парыжы і бачыў Мона-Лізу, якую усе хочуць бачыць. Шчаслівы выпадак, я хочу сказаць. Так трапляецца ўжо, здараецца ў жыцці і такое. І потым я даведаўся пра тое, што не кожны дзень выстаўляецца арыгінал. І па сённяшні дзень я не ведаю, я бачыў копію, ці я бачыў арыгінал. Несумненна мне ўсё спадабалася, але я ехаў туды, шоў у музей за арыгінал. Як вось даведацца, гэта арыгінал ці гэта копія? Ніяк не даведаешся, калі ты нават і спецыялісты не ведаюць, што там за тым шклом, якое абараняе. Адзін падман вакол. Ірына, а што ёсць у аршанцаў? Ну, зараз так парэкламуем просто. Гэта блізенька, так, ад Віцебска можна проста сесці, напрыклад, на дызель, на той жа, там, 2,5 гадзіны, і то ўжо горша. Што ёсць у аршанцаў, у аршанскі музей, напрыклад, млын, чаго ні ў кого няма? Чым могуць пахваліцца? Караткевічу музей зразумела, ён ёсць, а вось этнаграфічны музей, краязнаўчы музей, чым можа аршанскі пахваліцца такім? Я там быў. Ну, па-першае, тое, што сам будынак, канешне, млын, гэта ўжо. Хочацца ўспомніць. Ну, музей гісторыі можа пахваліцца скарбамі. Там ёсць цікавыя скарбы, якія былі знойдзены ў Оршы. І адразу там папрацавалі мастакі-рэстаўратары, і гэта ўжо копіі ляжаць? Ці гэтыя скарбы арыгінальныя? Скарбы арыгінальныя, я думаю, што іх, здаецца, не ўвесь час экспануюць, а так час ад часу, не пастаяннай экспазіцыі. Але ёсць там цікавыя скарбы з 17 стагоддзя. Так, што яшчэ ёсць цікавае? Ну, гэта ўжо цікава, я думаю, таксама нумізматам. А скажыце, ну, вось вы прыехалі з Оршы не так даўно ж гэта адбылося, у сэнсе, калі вы прыйшлі на пасаду дырэктара музея? Да, у 2015 годзе. Як вось, было так страшнавата, што гэта, ну, ўсё ж такі брэнд Шагала, гэта ж адказнасць, і Людмілу Владзіміровну, якая тут столькі год кіравала, і прычым, я думаю, што Людміла Владзіміровна ўжо сусветна вядомы чалавек, канешне, так, і такі знакаміты даследчык, які дагэтуль працуе з гэтымі матэрыяламі і чытаеш і зачытваешся. Вось якія адчуванні былі на той момант? Ну, страшно было. Так і ёсць. Но я лічу, што вочы баяцца, а рукі делаюць. Таму з Людмілай Владзіміровнай мы адразу ж сустрэліся амаль у першыя 2 тыдні пасля прызначэння, недзе так. І дамовіліся, што мы будзем працаваць разам. Таму што тое, што яна зрабіла за 17 год, яна вывела музей на сусветную вядомасць. І гэта сапраўды вельмі важна і для Віцебска, і для музея. І сапраўды яе ведаюць як спецыяліста па Шагалу ва ўсім свеце. Таму мне вельмі важна было працаваць з ёй у тандэме. І мы стварылі ў 2015 годзе апякунскі савет, але не ў тым сэнсе, каб збіраць грошы, каб падтрымліваць музей, а каб тыя сувязі, якія былі наладжаны Людмілай Владзіміровнай за доўгую працу ў музеі, каб яны не атрымалася, што яны адрэзаны ад музея, каб яны так плаўна пераходзілі і
з цягам часу я таксама іх бы Треба і падтрымліваць і пашыраць. так. А зараз звяртаюцца вось яшчэ, ёсць такія выпадкі, калі людзі звяртаюцца і кажуць, вось я там ведаю нешта пра Шагала, там, ну, вось апякунскі савет і вось. Ну, розныя ёсць выпадкі. Вось, а тое, што новае, не ўсё пра Шагала яшчэ адкрыта, ёсць і такое. Сама Людмила Владимировна, дарэчы, кажа, што колькі год я вывучаю, і, здаецца, ведаю ўсё яго жыццё пахвілінна і нават больш, чым пра сваё жыццё, но тым не менш, чым больш я вывучаю, ўсё больш адчуваю, што я нічога не ведаю пра яго. Вось, таму што белыя плямы яшчэ ёсць. Ёсць. Вось. І увогуле для гэтага, каб вось гэтыя белыя плямы і рабіць не белымі, працуюць шагалаўскія чытанні, якія да 2015 года былі штогод, так, а з 15 года мы зрабілі іх біеннале, таму што ўсё цяжэй, канешне, так, раз на 2 гады, да, ўсё цяжэй вось гэтыя белыя плямы запаўняць, а казаць пра тое, што ўжо ўсім ўсё вядома, не хочацца. Ну, праязджаюць жа даследчыкі з Пецярбурга, я таксама, калі мінулыя былі шагалаўскія чытанні. І нават з Лос-Анджелеса былі ў гэтым годзе. У нас, вось, мы ведалі, што сям'я Шагалаў здавала ў аренду частку памяшканняў, вось, і ў гэтым годзе да нас прыязджала дачка мастака, сям'я якога здымала якраз, арендавала ў Шагалаў комнаты. Не, ну мы ўсе ведаем пра тое, што кожная экскурсія ў нашым горадзе, калі хто-небудзь прыязджае, абавязкова закранае у музей Шагала, але гэта сапраўды ёсць людзі, якія ўсё жыццё мараць прыехаць у Віцебск, паглядзець, дзе ён нарадзіўся, і абавязкова зайсці ў музей. Гэта ўсё так? Ёсць. І не толькі даследчыкі. Не толькі даследчыкі, ёсць простыя людзі, закаханыя ў творчасць Шагала, якія прыходзяць у сядзібу, у дом-музей і кажуць, вы не разумееце, што гэта паветра, якім ён дыхаў, не разумееце, што гэта камяні, да якіх ён дакранаўся. Вось, вы проста не разумееце таго шчасця, якое вам дадзена. А вось такое лёгкае расчараванне не адбываецца, калі яны даведваюцца, што няма ніводнага твора яго зробленае ім. Ну, арыгіналы сэнсе карцін, так? Арыгіналу жывапісных няма, але ж арыгіналы графічныя ёсць. І гэтага дастаткова. Ну, хаця б штось. Хаця б штосьці. Вось, хаця б штосьці. І галоўнае тое, што адтуль ён пайшоў, разумееш, ну, амаль, што адтуль, так, пайшоў. І сэнсу тым, што непасрэдна гэты дом ён узгадвае, вось, і ў гэтай кніжцы, і пра ўсё жыццё гэтай вуліцы праходзіць. Таму гэта ўжо дастаткова, я думаю. Зараз музей Шагала складаецца таксама і дом-музей, і арт-цэнтр. Наколькі зараз арт-цэнтр карыстаецца попытам? Калі паспрабуем параўнаць, просто зараз, я думаю, што вы ведаеце ўсё гэта, так? Дом-музей і арт-цэнтр. Хто перамагае у гэтым спаборніцтве, калі яно ёсць? 1:2. Дом-музей ў 2 раза больш наведвальнікаў, чым у арт-цэнтры. Але гэтая сітуацыя зараз так пачала крыху згладжвацца. Справа ў тым, што вось гэтыя меркаванне, што ў Віцебску няма ніводнага арыгінала Шагала, яна перадаецца ад гіда экскурсавода да экскурсавода. Я не кажу пра нашых супрацоўнікаў, я кажу пра тых гідаў, якія маюць права вадзіць экскурсіі па гораду, так? Вось. Але мы ж выпраўляем гэтую сітуацыю, ўсё ж такі распавядаем, што тыя графічныя творы, якія ёсць у нашым зборы, яны арыгінальныя. Гэта не копіі, гэта не ксеракопіі. Вось. І вось гэтая сітуацыя пачала крыху выпраўляцца. У гэтым годзе наведвальнікаў у арт-цэнтр таксама стала крыху больш. То есть ужо не 1:2, а неяк змясцілася. Я так думаю, гэта, ведаеш, Іван, як выглядае, гіды прывозяць у дом-музей, да, дагэтуль яны распавядалі, што няма ніводнага графічнага арыгінала, а потым яны выходзяць, да, экскурсанты гэтыя гіды, гід-то не настоящий, гід падмануў крыху. Ну, а зараз таксама, калі водзіш гасцей па горадзе, тлумачыш усім, што арт-цэнтр, тут ён не жыў, не абедаў, не хадзіў. Але маляваў.
але маляваў. Так. І там пастаянныя ж экспазіцыі, так, гэтых ілюстрацый? Яна не Няма пастаянная? пастаяннай экспазіцыі. Вось гэта справа... Гэта я, значыцца, заўжды просто Так. трапляю, калі Так. Справа ў тым, што вось гэта тая самая праблема з графічнымі творамі, якія могуць экспанавацца толькі 3 месяцы. Вось, таму пастаяннай экспазіцыі ў арт-цэнтры няма. Вось, а ў нашым зборы каля 300 арыгінальных графічных лістоў. Я ўвесь час кажу каля 300, але на самой справе іх нашмат больш. Справа ў тым, што ў сярэдзіне 20-го стагоддзя была такая традыцыя і магчымасць, калі некаторыя выданні маглі размяшчаць унутры арыгінальныя графічныя лісты. Уклейкамі, такімі, якія можна потым вынімаць і размяшчаць у рамы і экспанаваць. Так вось, такія кнігі з арыгінальнымі лістамі Шагала таксама ёсць у зборы нашага музея. Вось, таму 300 гэта тыя, якія ўстаўлены ў раму і могуць экспанавацца. А яшчэ, ну, не амаль столькі же, а недзе каля сотні, здаецца, ёсць яшчэ. Яны, канешне, дублетныя. Но з гэтых 300 нельга пабачыць іх усе адразу, не? Адразу нельга. Яны неяк тэматычна аб'яднаюцца? Яны аб'яднаюцца к той канцэпцыі, якой прыдумалі супрацоўнікі для экспанавання ў гэты час, вось на гэты перыяд, так? Ну, напрыклад, што можна? Напрыклад, ілюстрацыі да мёртвых душаў. І прычым вельмі цікава, адразу зазначу, што зараз у арт-цэнтры зрабілі такія раздрукоўачкі, сшытачкі, калі ты падыходзіш да кожнай ілюстрацыі, і ёй ёсць адпаведны ўрывачак з тэксту мёртвых душаў. Гэта таксама вельмі... Можна яшчэ раз і атрымаць асалоду і ад Гоголя. А скажыце, і заўжды ж таксама суседнічае, можна сказаць, яшчэ экспазіцыі сучасных нейкіх авангардных мастакоў. І звычайна гэта ж замежныя. Ну, наших беларускіх такіх няма, ці яны не вартыя? Не, справа ў тым, што тут ёсць яшчэ такі момант. Калі турысты прыязджаюць у Віцебск і прыходзяць у арт-цэнтр Шагала, і увогуле, калі яны прыязджаюць у Віцебск, канешне, яны вельмі хочуць бачыць творы Шагала. Таму, калі такі самы вялікі турыстычны поток, а гэта недзе з мая па верасень, найбольшую колькасць турыстаў прымае Віцебск, мы вымушаны паказваць і на першым, і на другім паверсе арт-цэнтра толькі творы Шагала. Толькі творы Шагала. У зімовы перыяд на другім паверсе там крыху клімат не вельмі добры, вось прахладна, і таму першы паверх астаецца для Шагала, так, а другі паверх мы выкарыстоўваем для сменных выстаў. Вось. Гэта сучаснае мастацтва большай часткай. Вось. І справа ведь у тым, што арт-цэнтр ствараўся першапачаткова не як арт-цэнтр. Это была гарадская выставачная зала, створаная ў 1989 годзе. На той момант яшчэ не было мастацкага музея, была толькі выставачная зала Саюза мастакоў на Белабародова. Так? Такім чынам, гэта была амаль што адзіная пляцоўка для сучаснага эксперыментальнага мастацтва ў Віцебску. Вось. І вось гэта традыцыя, яна працягнула сваё існаванне, нават калі ў 92-м годзе арт-цэнтру далі імя Шагала. Ведь на той момант, у 92-м годзе, у Віцебску не было яшчэ тых графічных твораў, якія ў нас на сённяшні момант ёсць. Так? Таму што першая работа толькі ў 92-м годзе і паступіла, яна была адзіная. І таму першы паверх была створана экспазіцыя пра Шагала. Вось, а на Пакроўскай яшчэ не было музея, думаю, ён толькі ў 97-м годзе адчыніўся. Вось. І вось гэтая традыцыя сталася, што на першым паверсе гэта Шагал, а на другім паверсе гэта выставы сучасных мастакоў. Ну, добра, тут разабраліся крыху. Разабраліся. Таму што нам жа мы працягнем размову, зразумела, але давайте разам паглядзім афішу, што яшчэ якія выставы і не толькі адбываюцца ў нашым горадзе. Добра.
Бисквитный рулет Мамита и пирожные Snow Max с различными начинками понравятся и взрослым, и детям. Попробуйте, и пусть ваши будни наполнятся новым вкусом. Кинотеатр «Мир» представляет исторический триллер «Салют-7». Фильм основан на реальных событиях. Полет к станции «Салют-7» считается самым сложным полетом в истории космонавтики. Космическая станция «Салют-7» неожиданно перестает отвечать на сигналы Центра управления полетом. Принято решение об отправке на орбиту спасательной экспедиции. Космический экипаж должен найти мертвую станцию и впервые в мире провести стыковку с 20-тонной глыбой неуправляемого железа. Начало показов 13:10, 15:10 и 17:00. Дом кино представляет фантастический фильм «Геошторм». После серии стихийных бедствий, обрушившихся на нашу планету, лидеры мировых держав объединили усилия, чтобы создать огромную сеть орбитальных спутников для контроля над климатом. Но что-то пошло не так. Система, выстроенная для защиты Земли, теперь угрожает ей. Начинается гонка на перегонки со временем, где необходимо успеть обнаружить причину угрозы до того, как всемирный геошторм сотрет с лица Земли все живое. Начало показов 15:05, 17:00, 19:15 и 21:20. Витебский художественный музей приглашает на выставку живописи художников Латвии «Мастатская школа имя Яна Розенталя». На экспозиции представлено 74 живописных работы выпускников знаменитой Европейской художественной школы имени Яна Розенталя, за долгие годы своего существования ставшие настоящей кузницей творческих людей. Классическая ориентация на традиции академической художественной живописи не мешает молодым художникам применять новаторские идеи и экспериментировать в своих работах. Выставка открыта с 10:00. Калі вы любіце не толькі культурны адпачынак, але і прадукцыю ад кандытарскай фабрыкі «Вітьба», у вас ёсць магчымасць выйграць прыз. Трэба сабраць 6 упаковак пірожных Snow Max, зайсці на сайт snowmaxagra.by і пакаштаваць густ удачы. Ну, а у нас з'явіўся новы госць, не першы раз у студыі, але... Далёка не першы. Але сёння новы госць. Сёння новы. У адрозненні ад Ірыны Сергеевны, гэты госць у нас вельмі часта. Гэта галоўны спецыяліст галоўнага ўправлення ідэалагічнай работы, культуры і па справах моладзі Віцебскага аблвыканкама. Дзяніс Юршак. Добрый вечар, Дзяніс. Добрый вечар. Запросілі ж, зразумела, Дзяніса. Так, гэта, дарэчы, па просьбе Ірыны Сергеевны, як спецыяліста і куратара, можна так сказаць, па музеях Віцебскай вобласці. Ну і адразу такое пытанне, ужо, я вось не памятаю, Дзяніс, ужо, здаецца, не першы раз мы задавалі вам. Калі ж нарэшце вось з'явіцца у нас такі музей, так, з'явіцца музей, дзе можна было, калі тычыцца Шагала, калі можна было паглядзець нейкі фільм пра Шагала, таму што іх хапае, іх ёсць. Калі б можна было на нейкіх інтэрактыўных там дошках пачытаць і вось гэтую кніжку «Моя жизнь», да, і нейкія такія старонкі біяграфіі, можа і вершы, і таксама вытрымкі, цытаты адсюль. Ці магчыма гэта ўвогуле, ці гэта пакуль што не трэба нам, скажем так? Ну, нам усё трэба, і ўсё, ў прынцыпе, магчыма. Пытанне толькі за чый кошт. Але наконт музеяў, у тым ліку інтэрактыўных музеяў, ужо у самы бліжэйшы час у нас усё ж такі адкрыецца музей Віцебскага народнага мастацкага вучылішча на вуліцы Марка Шагала 5А, які, у прынцыпе, будзе дапаўненнем вось якраз гэтай шагалаўскай тэмы і тэмы віцебскага мастацтва, віцебскай мастацкай школы. Там якраз прадугледжаны у тым ліку інтэрактыўныя сродкі перадачы інфармацыі, тому што, ну, на вялікі жаль, арыгінальных работ усіх, хто там працаваў, калі б яны былі, мы б увогуле ганарыліся. Ну, хоць штосьці ёсць? Ну, штосьці. Пытанне ізноў, што? Так, а можа скарыстацца, ну, ось як зараз, ужо колькі разоў, так, і мы з Іванам тут абмяркоўвалі гэтай тэмы, зараз модныя, і яны, сапраўды, яны працуюць. Крауд-фаундинг, так, напрыклад, ну, сабрацца не толькі ў межах Віцебска, а ўсю Беларусію, і набыць арыгінал Шагала ўжо, ну, не графічныя працы, а вот так, не графіку, а, ну, над горадам, напрыклад. 28 мільёнаў даляраў. Сотбіс на мінулым тыдні. Ну, рэкорд гэты, так, гэта мы ведаем. Ну, што-небудзь... Папрасцей. Папрасцей. Ну, вось можна ж скарыстацца такой, калі на ўсю Беларусь заявіць пра тое, што давайце вось набудзем для нашай краіны адну вось такую карціну, ці дзве.
калі з'явіцца прапанова дастойная, таму што музей Марка Шагала вельмі часта атрымлівае прапановы набыць работу Шагала. А ў сэнсе купіце. Ад вельмі Так. сумнівных вельмі часта Так, вельмі спецыялістаў да. і Каб невядома яшчэ ці арыгінал гэта. Гэта Так. адно з галоўных Гэта пытанняў. адно з галоўных пытанняў. Да. А яны прапануюць гэтыя творы па нейкаму рыначнаму кошту ці Ну, распавяду. Сумнівныя кошты, сумнівныя людзі. Чорная пятніца заўсёды. Да. Сапраўды не так даўно з'явілася прапанова, якая сапраўды зацікавіла наш музей, таму што ўсё, што дагэтуль 2,5 гады я працую, все прапановы, якія прыходзілі, яны проста праверкі не вытрымлівалі. Першая праверка, памеры аркуша, яго фотаздымак вонкавага боку, адваротнага, подпісаў, надпісаў, памераў. Вось справа ў тым, што Шагала вельмі добра пры жыцці закаталагізавалі. Таму любы адбітак яго працы можна праверыць, у якіх памерах, якой колькасцю, калі гэта тыражная графіка, ён выпускаўся. Адкланенні, хібы ў памерах яны адразу кажуць пра тое, што гэта не арыгінал. Так? Ці колеравыя плямы на працы на самой. І вось сапраўды той аркуш, які нас зацікавіў, пра які мы сталі якраз зборам грошаў, я таксама думала пра гэты варыянт. Але калі мы запрасілі кошт аркуша, уладальнік сказаў, гэта будзе 7-8 тысяч даляраў. Так? Графічны ліст. Вось. Кошт такога аркуша на аукцыёне будзе 3,5 тысячы. 3,5. Так. Нам ён хацеў перапрадаць за 7-8. О, спекулянты. ну трэба пачакаць наступнага аукцыёна і толькі што, калі так. будзе такая магчымасць, чаму Да, і яшчэ справа ў тым, што на еўрапейскіх аукцыёнах ёсць час ад часу з'яўляюцца творы Шагала, а на расійскім ці на беларускім рынку увогуле іх няма. На расійскім рынку вельмі кошты запавялічаны. Дзяніс, вось да вас зараз пытанне. Добра, што ў нас з'явіўся і музей прыватных калекцый. Так, зараз, дарэчы, вось запатрабаваны ён? Таму што, экспазіцыі ж мяняюцца, не тое, што там жа непастаянныя яны, так? Экспазіцыя мяняецца, музей запатрабаваны. В прынцыпе, зараз лічбаў непасрэдна прывесці не магу, таму што да гэтага пытання не рыхтаваўся. У нас усе музеі запатрабаваны, у прынцыпе, калі паглядзець агульныя лічбы па вобласці, каля звыш 700 тысяч наведванняў у год. Па вобласці. Гэта ўсе 27 музеяў з іх філіаламі, тому што ўсе як прагучала. У Воршы афіцыйна юрыдычна адзін музей, але пры гэтым, калі мы пачнем лічыць усе філіалы, ці калі мы пачнем лічыць філіалы Полацкага нацыянальнага гісторыка-культурнага музея-запаведніка, таму гэтую лічбу можна адразу павялічваць. Цікава. А не плануецца яшчэ які-небудзь такі музей, каларытны, скажем, калі мы кажам пра краязнаўчыя ці этнаграфічныя, яны, калі глядзець сутнасць, яны вельмі падобныя, так, калі браць, напрыклад, наш рэгіён, тут яны падобныя. І ёсць, канешне, у кожнага свае унікальныя знаходкі, унікальныя экспанаты, але зараз становятся такие, модными, можно сказать. Я, например, зараз просто про Одессу, калі з'явіўся музей контрабанды. Ён вось, такие, скажем, гэта даволі вузкі накірунак, але яны, я вось глядзеў, яны карыстаюцца попытам, і там шмат наведнікаў, таксама гэта цікава. Ці, напрыклад, там зноў-такі з экскурсіямі там крымінальнае жыццё горада, і там нейкімі заволкамі такімі. Вось ёсць якія-небудзь думкі пашыраць сетку музеяў, не толькі этнаграфічнымі такімі прыватнымі калекцыямі, а непасрэдна старонкі з жыцця Віцебска у нейкі канкрэтны такі перыяд. Ведаеце, праблема ў тым, што ў нас у прынцыпе ёсць план, па якім мы збіраліся і па якім у прынцыпе мы развіваемся. У нас па сённяшні дзень няма музея Пэна.
будзем зыходзіць Вось. з гэтага. Але мы зараз актыўна працуем, якраз у першую чаргу горад Віцебск працуе над музеем Віцебскае народна-мастацкае вучылішча. А ў прынцыпе, калі казаць пра самыя разнастайныя музеі, справа ў тым, што тут з'яўляецца шмат камерцыйных і прыватных праектаў. Калі глядзець проста, колькі ў нас музеяў, Мікола Васильевич Півавар выдаў спачатку манаграфію сваю, якой па Віцебску налічыў больш 120 музеяў. Ну, гэта з улікам школьных, гэта з улікам... Ну так, калі ён быў у нас, ён казаў, што там нешта можна экспазіцыя, так? Але некаторыя з гэтых музеяў, у прынцыпе, гэта афіцыйна іх цяжка зараз назваць музеямі, таму што юрыдычна яны не трапляюць у гэтую катэгорыю, як няма ў нас і па заканадаўству прыватных музеяў. Але давайце паглядзім, што ў нас ёсць у Полацку. Музей рыцарства той же, умоўна музей, таму што афіцыйна ён музей, калі толькі па назве. Гэта прыватная калекцыя, якую чалавек эксплануе, таму што асноўная музейная работа, у першую чаргу навуковая і фондавая, там не праводзіцца. Але гэта вось калекцыя, ён яе паказвае, яна таксама запатрабавала. І гэта таксама той цікавы накірунак, які і сярод турыстаў запатрабавана, але пытанне, наколькі стабільна гэтыя музеі будуць работаць. Таму што чалавек павінен сам забяспечыць функцыянаванне, павінен экскурсіі арганізаваць, але не заўсёды гэта атрымоўваецца, калі няма штату адпаведнага. Тут... Ну і таксама праводзіш жа нейкія даследчыя, так, работы і далей, каб ён меў нейкае развіццё. Таму што калі будзе адна і тая ж экспазіцыя, ну, праехаліся, глянулі і на гэтым усё. А хто зараз такі партрэт, вось і Дзяніс, і Ірына, распавядзіце нам, хто зараз такі партрэт наведніка, сярэднестатыстычнага? Хто гэта? Вось, Ірына, хто наведвае дом-музей Шагала? Гэта беларусы, ці гэта больш з бліжняга замежжа, напрыклад, з Расіі шмат турыстаў у Віцебску, ці вось і там з Францыі, то непасрэдна мэта накіравана, без віз, 5 дзён, і яны ляцяць непасрэдна ў дом-музей Шагала. Так, наш наведвальнік на 70% гэта не беларус. На 70%? На 70%. Гэта не беларусы. Гэта расіяне у вялікай колькасці, большая частка вось гэтых 70%. А далей уся геаграфія міра. Вось, і Літва, Латвія, Польшча, апошні час вельмі актыўна. Вось. Ну, а далей Францыя, ЗША, Германія, дарэчы, многа. Нават Аўстралія. І Аўстралія. Японія, Кітай, так, так, да. І гэта моладзь, ці як звычайна мы бачым, калі турысты з ЗША, гэта ўжо звычайна пенсіянеры, так, які бачылі ўжо ўсё ў сваім жыцці, і зараз ім трэба пабачыць Шагала, каб спакойна... Шагала бачылі, а зараз паглядзець дом. Ну, калі... Ну, да, увогуле, больш сталага ўзросту. Але і моладзі многа зараз. Стала больш моладзі. Але гэта не школьнікі, скажам. Ну, калі взяць у разрэзе людзі сталага ўзросту, ці школьнікі і навучэнцы, там студэнты, то школьнікі і студэнты ад усёй колькасці складаюць недзе 5%. То есть гэта вельмі мала. Калі вось там абласны музей, да, там краязнаўчы, ён зарыентаваны на школьнікаў у асноўным і студэнту, то у нас яны займаюць толькі 5% ад усяго цієї колькасці. Дзяніс, вось, што можаце сказаць зараз? Школьнікі нашы актыўна наведваюць? Ну, вось якраз з школьнікамі я б сказаў, што ў Віцебску вялікая праблема. Калі у рэгіёнах зразумела, што рэгіянальныя музеі, абсалютная большасць з іх арыентаваны на супрацоўніцтва са школамі. У Віцебску у нас крыху адваротная сітуацыя, магу сказаць, аналізуючы наведвання такіх музеяў, як музей Шмырова. Все ж таки, гэта той музей, які павінен выкарыстоўвацца пры патрыятычным выхаванні, пры выкладанні курсаў Великая Отчинная война. Калі гісторыя, так, Беларусі... Як абысці? У нас бацька Мінай, усё, арыгінальныя дакументы, арыгінальныя экспанаты прадстаўлены там. Колькасць наведванняў знізілася. Яшчэ адна цікавая тэндэнцыя, зноў ж такі, са школьнікамі, але па другім музеі. Музей, Віцебскі мастацкі музей. Філіал Віцебскага абласнога краязнаўчага музея. З 2015 года наведванне школьнікаў зніжаецца ў 2 разы. Пры тым, што якраз у гэты час увялі
дысцыпліну мастацтва Мастацтва, да. у школе. Як толькі пачынаецца вывучацца спецыяльны прадмет, былая як там сусветная Мастацкая Так, культура. яйчынная культура, як яна гучала раней. Зараз яна, здаецца, мастацтва МХК. так і называецца. Вось МХК, да. Вось тэндэнцыя. А наконт, дарэчы, запатрабавання яшчэ цікавы факт, з якім сутыкнуліся у гэтым годзе. У гэтым годзе падчас славянскага базара па ініцыятыве тагачаснага намесніка начальніка ўправлення спорту і турызму Дар'і Мацкевіч у нас праводзіліся экскурсіі, прычым актыўна экскурсіі аўтобусныя. Актыўна далучыўся Віцебскі абласны краязнаўчы музей. Што мы ўбачылі? Ну, па-першае, спачатку падчас абмеркавання мы доўга думалі, а ці будзе гэта ўвогуле рэнтабельна. В першую чаргу, ці будзе гэта рэнтабельна для аўтапарка. Але падчас славянскага базара, як і было вызначана, аўтобусы пайшлі. І што самае дзіўнае, гэта было запатрабавана, і ў першую чаргу запатрабавана не сярод турыстаў. Сярод жыхароў. Білет, наколькі памятаю, каштаваў 5 рублёў. Гэта аглядавая экскурсія па гораду з прафесійным экскурсаводам Віцебскага абласнога краязнаўчага музея. Акупілася ўсё. Прычым нават спрацавалі з плюса. Гэта з улікам таго, што і музей атрымоўваў абавязкова за экскурсію дакладна вызначаны кошт, і плюс аўтапарк. У мінусе ніхто не застаўся, больш таго, прыйшлося дадаткова вывозіць аўтобусы на лінію. З улікам таго, што гэта былі невялічкія аўтобусы, якім прасцей за ўсё, новыя мазы маленькія, якім прасцей было па фестывальнаму гораду праехацца. І абсалютная большасць тых, хто прыходзіў, гэта былі жыхары Віцебска. Ім было цікава якраз слухаць экскурсію па руднаму гораду. Таму вось Новая тэндэнцыя, да. Гэта, я думаю, пасля таго, як Дзяніс стаў выкладчыкам курсаў па гісторыі Віцебскай, ўжо просто ўвесь горад апантаны гэтай ідэі даведацца, так, каб можна было ж і паспрачацца на курсу, гэта ж таксама цікава, а нам там экскурсавод тое распавядаў, вы нам тут нешта зусім іншае. Добра, давайте распавядзем зараз пра тое, што ў нас ёсць на стале. Ну, па-першае, у Ірыны Сергеевны у нас гэта кніжка, у мяне, напрыклад, я ўжо прыносіў, калі мы з Людмілай Владзіміровнай сустракаліся, яна у мяне ў мягкім пераплёце, так, гэта Марк Шагал, яго аўтабіяграфія «Моя жизнь». Я адразу заўжды казаў, што калі вы не разумееце творчасць Шагала і кажаце, што я там нічога не разумею, чытайце гэтую кніжку і зразумела стане абсалютна любая яго карціна. Я так разумею, гэта новае выданне. Гэта выданне, да, 2017 года. 2017 год, свеженькое яшчэ. Да. Вось. Санкт-Петербург, азбука выдавецтва. Чаму я яго прынесла? Малюнкі Шагала. Да, тут ёсць і малюнкі Шагала, да, гэтай кнігі зробленыя адмыслова. Тут ёсць і фотаздымкі, і працы, і рэпрадукцыі, і фотаздымкі дакументальныя. Самае галоўнае, што гэта кніга абсалютна легальна надрукаваная, з саблюдзеннем усіх аўтарскіх правоў, так, вось, што вельмі і вельмі рэдка. Вось, таму што нам часта прыходзіцца слышаць у музеі, чаму ў горадзе так мала рэпрадукцый Шагала, ці можна набыць нейкіх сувеніраў. І гэта такая вялікая праблема, і не ўсе яе разумеюць, чаму мы маглі бы зарабляць, але не зарабляем на гэтым. Справа ў тым, што ўсе творы Марка Шагала, а таксама яго імя, знаходзяцца пад аховай аўтарскага права. Вось, і любое выкарыстанне як імені мастака, так і любой яго карціны, рэпрадукцыі павінна быць узгоднена з нашчадкамі. Вось. І вельмі часта трапляюцца кантрафактныя выданні нейкіх паштовак ці сувеніраў, асабліва падчас славянскага базара. Вось. І я нават сама хожу па гэтых радах, так, па сувенірах і гляджу, хто што робіць, і папярэджваю звычайна. Так вось, справа ў тым, што гэтую кніжку мы атрымалі зараз для сваіх магазінаў і ў доме музея на Пакроўскай, і ў арт-цэнтры. Да, і мы можам яе спакойна прадаваць, і кажучы пра тое, што яна надрукавана з выкарыстаннем усіх аўтарскіх правоў. Ну, а калі рабіць аўтарскія адлічэнні, то можна нават і ў Беларусі яе надрукаваць, так? Так, можна надрукаваць у Беларусі, але... Таму што змест не мяняецца. Не, змест не мяняецца, але ж, да, трэба атрымаць дазвол, і, наколькі я так ведаю, гэта недзе каля 30% ад продажу усяго тыража. Гэта вельмі вялікія грошы. Таму яны і вельмі часта
выдаўцоў прыпыняюць. Во, як цікава. Дзяніс, што у вас віцебскі сшытак, гэта ўжо такі таксама як бренд, уже вы гэта паказваем абавязкова. Віцебскі сшытак 2017 нумар 5, так? Сёння якраз адбылася прэзентацыя, і тым больш гэта прэзентацыя цесна звязаная з музеем Шагала, таму што галоўны рэдактар гэтага альманаха гістарычнага краязнаўчага былы дырэктар Людмила Владимировна Хмельницкая. Віцебскі сшытак Вось адразу адкрываеш Людмила Хмельницкая, і гэта цешыць. Гэта легендарны ўсё ж такі альманах, які выходзіў з 95 па 2000 год, выйшла ўсяго толькі 4 нумары. І вось атрымоўваецца, што зараз толькі ў 2017 годзе з'явілася магчымасць прадоўжыць і далей выкарыстоўваць гэты гістарычны сапраўдны бренд для прэзентацыі новых напрацовак, у тым ліку Людмилы Владимировны і многіх іншых краязнаўцаў, якія прынялі ўдзел у рабоце. Таму сёння прэзентацыя адбылася. Я думаю, што ў бліжэйшыя дні нават можна будзе на Ютубе і ў групе УКонтакце нашых курсаў віцебскі гісторыя рэальная і папулярная убачыць непасрэдна ўжо відэаверсію гэтай лекцыі і выступлення Людмилы Владимировны з самой прэзентацыі. Добра. Ну і такой пра Шагала, калі ўжо у нас часу не так шмат. На вуліцы Шагала, так, музей народнае вучылішча, вось гэтай, так, мастацтва. Мы бачым на тарцах дамоў вось элементы карцін, скажем, там, Лісіцкага, Малевіча, вуліца Шагала, і бачым радочкі з вершаў, ці вось з кніжкі «Моя жизнь», але не відаць там зусім нейкіх фрагментаў з карцін Шагала. Як так сталася і атрымалася? Ну, гэта таксама прычына аўтарскай правы. Так. Справа ў тым, што дазвол на выкарыстанне фрагментаў работ Шагала для размяшчэння іх на фасадах дамоў на вуліцы Марка Шагала не атрыманы. Таму іх пакуль няма, і я думаю, што хутчэй за ўсё іх і не будзе. Ну і у нас засталася літаральна хвілінка. Я думаю, самы час сказаць, калі лепей наведваць. Адразу скажу, што не так проста трапіць, таму што вялікі поток турыстаў, так, у дом музея непасрэдна Шагала, і можна прыйсці і паглядзець, як там стаіць чарга проста аўтобусаў і проста не зайсці ў той музей. Калі лепей не хадзіць, калі лепей прыйсці? У музей Марка Шагала лепей не хадзіць у святы. У навагоднія святы, у майскія святы, у лістапад, у славянскі базар, у Дзень незалежнасці России 10-11 чэрвеня. Вось як Дзень незалежнасці России, а трапіць немагчыма ў музей Шагала Віцебскага. Вось, так што у астатнія дні можна трапіць у музей. Вось, у будні. Лепей у будні, таму што выходныя звычайна запіс турыстычных груп. Гэта Петербург, гэта Смоленск вельмі часта, бліжэйшыя да нас суседзі. Вось. І такі сакрэт Полішынеля ўжо, наверное. Кожны музей павінен мець дзень бясплатнага наведвання, калі ён пускае. Калі ён у нас? Так, у музеі Марка Шагала гэта апошняя серада кожнага месяца. Іван ужо запісвае, апошняя серада кожнага месяца можна прыйсці. Музей Марка Шагала можна прыйсці бясплатна. У тым ліку школьнікам. Усім. У тым школьнікам, дарэчы. Так, ну, на жаль, часу няма. Дзякуй, што прыйшлі да нас, завіталі. Дзяніс, я жадаю ўсё ж такі яшчэ поспехаў і працягваць курсы гэтай вашай па гісторыі Віцебска, таму што яны запатрабаваны, гэта вельмі цікава, робіце вельмі карысную справу. І неяк зацікавіць, канешне ж, і школьніку, каб яны наведвалі на той жа мастацкі музей, таму што шмат выставаў, проста трэба не глядзець, я думаю, можа, пад ногі часам, а проста па баках зірнуць, і там шмат прыгожых афіш вісіць і выставы, якія варта наведаць. Ірына, вам плёну. Дзякую. Здароўя, вытрымаць гэты вялікі натоўп турыстаў, і ўсё ж такі верым у тое, што з'явіцца ў нас не толькі графічныя працы, а і вось гэтай закаханы над горадам прыедуць на радзіму, і ўсё у нас будзе прыляцяць на радзіму. Дзякуй, што прыйшлі, толькі не сыходзьце, давайце разам паглядзім «Патрапі ў тэлек» з Александром Каренманам.
Всем привет, это Папа Дефтерик, и мы решаем житейские ситуации. Сегодня ситуация такая: что делать, если ваш ребенок, но взрослый уже, лет 18, старше, привел домой вторую половинку? Ну, девушка привела будущего зятя, дочка, да, а сын, к примеру, будущую невестку. Что делать, если она или он вас бесит? Ну, у них там любовь, а вас прям аж колотит. Вот как вот прям, ну вообще, что делать? Сказать, либо промолчать и смириться с выбором, мы узнаем у жителей нашего города. Пойдемте. Как себя нужно вести, если ваш ребенок, допустим, ваш сын или ваша дочь привела себе молодого человека или девушку, который вам капитально не нравится? И вот просто не нравится вообще. Вот что делать? Я думаю, что надо все равно разбираться в такой ситуации. То есть говорить об этом? Конечно. Ну а что это же получается, что ребенок обидится, он вообще будет скрывать... Какого возраста? Не, ну понятно, что не в 2 года. Если там 16 лет или там 18 лет. Наверное, надо поговорить с ребенком отдельно. Так вот как ей объяснить, что допустим, дочь, да, Марина, твой Витя, это просто ужас. Это просто где ты его откопала. Ты понимаешь, как он на тебя влияет плохо. Вот как? С первого раза, наверное, вряд ли вот так прям уже ужас. У меня такого не бывало, если честно. Даже не знаете, вот как правильно? Или нужно, знаете, поживем, привыкнем. Нет, однозначно. Если не нравится, значит, Ну нет, надо... ей может нравиться. Я понимаю, если не нравится маме, да? Надо это говорить сразу. Да, надо разговаривать с ребенком. А то потом замуж выйдет, будет теща, будет Конечно. динозавр, да? Ну, конечно. Влём невозможно. И он уже рассчитывает на то, что у них все будет хорошо в плане, они создадут семью, а вас просто, вообще, просто. Просто вы ему скажете, он, возможно, обидится, он будет между 2 огней. Что делать? Не говорить, терпеть или говорить? Ну, я думаю, лучше сказать об этом сыну и свое отношение к нему и к невестке или к зятю. Вот, и... Не, если сын зятя приведет, то это, конечно. Ну, я имею в виду, если Я у вас дочь или что-то еще в этом роде. Лучше сказать. Лучше сказать. А потом уже как пойдет, так пойдет. Да, я думаю, что общем семейном кругу все-таки можно найти Мы выгоним эту! консенсус, Ладно, чтобы найти общее мнение. Вам сейчас сколько лет? 10. Представьте, через 8 лет. Не, давайте даже через 10 лет. Вам 20 лет. Вы встречаетесь с парнем, которым все идет к свадьбе. Вы приводите его домой, знакомитесь с родителями. И понимаете, что он просто категорически не нравится вашим родителям. Просто вообще, а у вас любовь там все. Родители просто вот увидели его, поговорили с ним, допустим, пообщались, и все. И они как тебя зовут? Арина. И говорит: Арина, это не твой выбор. Это не для тебя, Арина. Нельзя. Все. Вы с ним расстаетесь. Что ты делаешь? Я не знаю. А ты? Я не знаю. Что делать? Надо решать. Надо сейчас с этим определяться. Потом через 10 лет уже будет поздно. Понимаете, если что. Как вы думаете, вы останетесь с этим молодым человеком или вы послушаетесь родителей? Я останусь. Я останусь. Любовь победила. Представьте себе ситуацию. Он через 13 лет приводит, через 13 лет 20 приводит домой невестку. У них любовь, все к свадьбе, хорошая девочка для него, но вам не нравится вообще. Не нравится. Вы ему скажете об этом? Ну, конечно, скажу, но делать выбор будет он. А он же потом обидится, говорит: что мне делать, маме не нравится. Скажу, я соглашусь с твоим, но подумай еще раз. Чуть-чуть, у тебя есть еще шанс. Да? Но примирюсь. У них все хорошо, у них отношения, все там к свадьбе идет, все, это не важно. Но суть в том, что вам она не нравится вообще. А там жениха. Тоже не нравится. Вы своим детям скажете, что не нравится, не твое это. Или вы смиритесь и не скажете. Наверное, смирюсь. Чтобы он не думал там между 2 огнями спокойно. Конечно. Наверное, смирюсь все-таки. Стерпится, слюбит. Естественно. Меня никогда не бесит, поэтому... Вас никто не бесит? Какой бы ни был, какая бы ни была. У вас была такая ситуация? Я просто... Нет, такой не было, потому что настроен на нормально. На позитив. Да. Но вообще, в любом случае, нужно, наверное, промолчать и смириться с выбором. Лучше не мешать и помогать только, и все. Прозвучала классная версия. Нужно не мешать и помогать. Я с ней абсолютно согласен. На сегодня все. Пока.
Ну вось сёння мы размаўлялі пра творчасць Марка Шагала, пра 130годдзе. І вось не будзем зараз запрашаць у якія-небудзь іншыя музеі, дзе можна паглядзець нават арыгіналы жывапісных Ну, работ. Лувр, напрыклад, так? Не будзем. Ці ў музей Ватыкана, гэта не трэба. Не. Пачакаем, пакуль яны з'явяцца ў Віцебску, у нас будзе нагода зноў сустрэцца, зноў усіх запрасіць. Конечно, прыходзьце просто на вуліцу Пакроўскую ці на вуліцу Путна ці так. і наведвайце дом музей і арт-цэнтр Марка Шагала, і ўсё у вас будзе добра. Добра будзе і ўсіх нашых тэлегледачоў. Мы з вами развітваемся і жадаем усім нясумнага вечара. Так, а для вас зараз спявае узорны аматарскі калектыў Альтанка. Пакуль. Шчасця, здароўя, кахання. Зеленым гаем сонейка вставала, а дзяўчына ў хату хлопца не пускала, косы заплятала, на яго гаворы весела казала. Ой, дяда ты моя, хлопец чорнавокі, я цябе не пушу, бо маці далёка. Ой, дяда ты моя, хлопец чорнавокі, я цябе не пушу, бо маці далёка. Снялося сонца над сялом, над хатай, ідзе дадому хлопец той упарты. Ён не быў бы парты, ко мне закахаўся, жалілася дзеўка, як прыбрала ў хаце. Ой, дяда ты моя, хлопец сарамлівы, калі хочаш, заходзь толькі на хвіліну. Ой, дяда ты моя, хлопец сарамлівы, калі хочаш, заходзь толькі на хвіліну. За зеленым гаем сонейка пропала, а краса дзяўчына як не заўважала, хлопца абдымала, любаму шаптала. Ой, дяда ты моя, ты не виноваты, не хочу отпускать я цябе до хаты. Ой, дяда ты моя, ты не виноваты, не хочу отпускать я цябе до хаты. Ой, дяда ты моя, ты не виноваты, не хочу отпускать я цябе